сегодняшний матч. Аплодисментами! Deep in my bones, straight from it. Дамы и господа, сейчас прозвучит гимн Республики Беларусь в исполнении Василисы Василек. Мы беларусы, мірныя людзі, сэрцам адданыя роднай зямлі. Шчыра сябруем, сілы гартуем, мы ў працавітай вольнай сям'і. Слаўся зямлі нашай светлае імя, слаўся народаў братэрскі саюз, наша любімая маці, радзіма, вечна жыві і квітней, Беларусь. Наша любімая маці, радзіма, вечна жыві і квітней, Беларусь. Прывітанне, паважаныя сябры, прывітанне, заўзятары Крумкачоў, заўзятары Ураджайнай і нейтральныя гледачы. Сёння ў нас выдатнае надвор'е і цэнтральны матч, як мінімум другога кола чэмпіянату Мінску, а магчыма, і ўсяго сезону. Футбольны клуб «Ураджайна», які ідзе на другім месцы ў турнірнай табліцы у гульні, ну, сапраўды за 6 балаў, я думаю, можна пра гэта казаць упэўнена, прымае футбольны клуб «Крумкачы», лідар турнірнай табліцы, і гэты матч сапраўды вельмі шмат можа вырашыць у гонцы за чэмпіёнства Менску, якое і для «Крумкачоў», і для «Ураджайнай» можа стаць першым у гісторыі. І для вас гэты матч пракаментую я, Міраслаў Колас, і мой калега Іван Брудніцкі, прывітанне. Усім прывітанне! Давайте для пачатку аб'явім склады гуляючых сёння каманд. Склад футбольнага клуба «Ураджайная». Брамнік нумар 31 Аляксей Махнач, нумар 4 Уладзіслаў Асмалоўскі, нумар 5 Зміцер Харнаўцоў, нумар 8 Нікіфар Дук, нумар 10 Аляксандр Шушко, нумар 13 Кірыл Вададохаў, нумар 22 Ілля Ануфрыеў, нумар 44 Артур Лукашэвіч, нумар 77 капітан каманды Сцяпан Неронскі, нумар 88 Сцяпан Макараў, нумар 95 Антон Боцкін, галоўны трэнер каманды Ілля Рахманаў. І пераходзім да складу незвычайна фантастычнай каманды «Крумкачы». У браме сёння Арсень Кудзін, нумар 5 капітан каманды Януш Ладуцька, нумар 6 Давуд Рэбгаджыеў, нумар 10 Плоскін Микада, нумар 15 Нікіта Курцін, нумар 17 Іван Радзівон, нумар 18 Ну что ж, дамы и господа, матч начнется после обратного отсчета. 79 С 10 до единицы мы вместе с вами отсчитаем, и после чего матч начнется. Так что давайте мы вместе с вами это и сделаем. Яўген Наумаў, яму дапамагае Ну что ж, дамы и господа, поехали! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поехали! І пачынаецца гульня. Прыгожая дужа зрабана сёння футбольная сустрэча з боку «Ураджайнай», якая таксама, дарэчы, базуецца на футбольнай школе «Романы». Як «Крумкачы», гэта дзве каманды, якія базуюцца не на стадыёне футбольнага клуба «Мінск», побач з камольным камбінатам, а на адрасе Серова 18. І тым часам бачым, як Арсень Кудзін забірае мяч у рукі і будзе спрабаваць нешта развіваць каманда «Крумкачоў». Ведаеш, такі сёння, конечно, матч цікавы, такое дэрбі мінскага дывізіёну другой лігі, вельмі шмат у якіх сэнсах. Футбольны клуб «Крумкачы», футбольны клуб «Ураджайная» — ветэраны гэтага дывізіёну, з 22 года гуляем у гэтым чэмпіянаце, гуляем заўсёды вельмі упарта. Так, звычайна, «Крумкачы» фінішуюць вышэй у табліцы, але заўсёды «Ураджайная» такі добры бой дае «Крумкачам». Акрамя таго, гуляюць два лідары мінскага дывізіёну, гуляюць дзве каманды, якія базуюцца на стадыёне Грушаны, гэтым шыкоўным культурным стадыёнчыку. Гуляюць усе каманды, якія асацыююць сябе з небам. У Ураджайнай ёсць мянушка нябесная, Крумкачоў, як мы ведаем, мянушка вораны. Таму, ну, вельмі цікава будзе паглядзець гэты матч. Сапраўды, як мне здаецца, гэта самая цікавая гульня і для Крумкачоў, і для Ураджайнай, як мінімум у гэтым коле. Таму вельмі шмат чакаем сёння. Так, дарэчы, адзначаецца, што з вамі з Крумкачоў. Але гэта нам падтрымка. Заклікаем вас далучацца да меркавання на трансляцыі Крумкачоў і канале Ураджайна. Таксама пішыце свае каментары тыя, хто дзівіцца нас праз трансляцыю ад Мінскай федэрацыі футболу. Так, сапраўды, адразу на тры YouTube каналы сёння будзе ісці трансляцыя, але ўсе чаты будзем чытаць, на ўсе каментары будзем адказваць, задавайце свае пытанні, пішыце свае пажаданні, крытыку каментатараў, дзякуй каментатарам, пішыце свае там прывітанні, магчыма, каму-небудзь жадаеце прызнацца ў каханні, усё зачытаем, кажам шчыра. І таксама нагадваем для заўзятараў Крумкачоў, шукаць трансляцыю на YouTube канале футбольного клуба «Крумкачы». Ёсць спасылка на Donation Alerts, калі жадаеце падтрымаць трансляцыі менавіта ад нашага клуба, то запрашаем. Але зноў ж такі нагадваем, нягледзячы на тое, што маем мы нейкія свае асаблівыя пачуцці да Крумкачоў, сёння мы пастараемся як мага больш нейтральна пракаментаваць гэту гульню, таму вось такі невялікі дысклеймер трэба было абавязкова агучыць на пачатку гульні і для заўзятараў Крумкачоў, і для заўзятараў Ураджайнай. Дарэчы, нам ужо зараз пішуць, што напэўна, калі што змянілася, пішыце, пазначце, і калі не, то будзем спрабаваць вырашаць. Калі ўсё добра, таксама пішыце. Так, пішыце, калі ласка, пішыце, калі ласка, што будзе па гуку. Мы зробім усё магчымае, каб як мага хутчэй наш мікрафон і наш гук настроіць, каб усё было добра. А пакуль гульня не набліжаецца да брамы ні адной з камандаў, таму мы зараз проста назіраем, як каманды нібыта спрабуюць прыстасаваць сябе да футболу, які паказвае супернік, што там Ураджайна, што там. Тым не менш, хачу адразу запытацца ў вас, уважаемыя заўзятары, чаго вы жадаеце ад сённяшняй гульні, чаго вы чакаеце, які будзе лік, чыя перамога, можа, перамога В процессе. В этом процессе. Пожалуйста. Ну, лучше во время матча, ну, типа, во время, можно пропустить гол. Да, цябе, чаго ты сёння чакаеш ад гульні? Чакаю сёння, конечно, перамогі футбольнага клуба, за які я заўзею, не буду ўжо нагадваць, за які. Але, ну, калі казаць пра нейкае меркаванне як каментатара, то хацелася б пабачыць атакуючы футбол ад абедзвюх каманд, бо, ну, цікавая такая сітуацыя, абедзвюм камандам, здаецца, патрэбна толькі перамога. З аднаго боку, футбольны клуб «Ураджайна» на 6 балаў у турнірнай табліцы адстае ад футбольнага клуба «Крумкачы». І, ну, так атрымоўваецца, што калі нават у сённяшняй гульні будзе нічыя, то 4 туры да канца ўжо чэмпіянату застанецца. Футбольны клуб «Крумкачы» будзе наперадзе на тыя 6 на тыя 6 балаў у турнірнай табліцы. І гэта, здаецца, будзе ўжо, ну, амаль што чэмпіёнства для футбольнага клуба «Крумкачы». Таму, конечно, калі Ураджайна яшчэ мае нейкія чэмпіёнскія амбіцыі, абавязкова трэба перамагаць. З іншага боку, мне не здаецца, што футбольны клуб «Крумкачы» сёння будзе гуляць ту самую нічыю, бо амбіцыі ў Крумкачоў вельмі высокія. Ведаем мы, што Уладзімір Фаміч ужо некалькі разоў выказваўся пра тое, што ён жадае, каб Крумкачы гулялі ў першай лізе ў наступным сезоне. І калі Крумкачы жадаюць выйсці ў першую лігу, то, ну, конечно, любога суперніка на менскай дывізіёне трэба перамагаць, перамагаць упэўнена. Таму, ну, спадзяюся, што пабачым цікавы такі футбол і абедзве каманды толькі на перамогу будуць граць сёння. Так, сапраўды, большая частка тваіх слоў толькі пацвердзіць і сказаць, што большая частка тваіх слоў я магу толькі пацвердзіць і сказаць, што я чакаю таго ж самага ад гульні, таму будзем назіраць. І, дарэчы, хачу адзначыць, што казаў ты ўжо сам пра надвор'е, але давайце ж таксама і адзначым, так бы мовіць, мікраклімат на стадыёне. Якую атмасферу стварае? «Ураджайны» і асабліва яе заўзятары, якія прыйшлі падтрымаць каманду на стадыён, і вядома, што заўзятары Крумкачоў таксама. Дзякуючы менавіта ім, дзякуючы менавіта таму, што людзі прыходзяць на стадыёны, гульцам значна прасцей могуць адчуваць гэту падтрымку не толькі праз нейкія каментары на трансляцыях, але і ўжывую. Шчыра дзякую ўсім, хто прыйшоў, шчыра дзякую ўсім, хто падтрымлівае нават не на стадыёне. І, дарэчы, давайце адзначым, колькі сёння людзей незвычайна шмат сабралася на гэты матч. Здаецца, падобная была, вядома, менш, але зараз мы час візіту Брест, так, прыйшоў, не менш, але людзі прыходзяць. Яшчэ раз падзякую. Так, пакуль што вельмі мала мы кажам пра самую гульню. Давайце ўсё ж паспрабуем перайсці да яе. Пакуль яшчэ настройваем гук на сённяшні матч, спадзяемся, хутка ён нармалізуецца. Вось зараз была нядрэнная такая падача ад Аляксея Баранава у штрафную «Ураджайнай». І вось Давутары Баджыеў. Давутары Баджыеў робіць такі стрэл амаль з нулявога. І Аляксей Мухач упэўнена, канешне, гэты мяч забірае. І зараз «Ураджайная» пойдзе ў сваю контратаку. Напэўна, менавіта такі контратакуючы стыль сёння абярэ «Ураджайная». Ведаем мы, што ў такі футбол «Ураджайная» гуляць умее. Можам узгадаць пра матч першага кола паміж гэтымі камандамі, які быў зусім непросты для каманд. І вось зараз у такой контратацы «Ураджайная» як быццам правяла гэты момант да удару, але Нікіфар Дук прабіў слаба, і вось ужо контратака Крумкачоў. Артём Анатольевич, вось зараз яму добра было б, конечно, мяч аддаць, але Анатольевич вырашае гуляць проста, надзейна і зарабіць пункт. Так вось, пакуль рыхтуецца, можам хутка згадаць матч першага кола паміж гэтымі камандамі. Да 60 хвіліны гульні лік быў у матчы 0-0, і толькі пасля 60 хвіліны гульні, ужо пасля таго, як «Ураджайная» зрабіла шмат заменаў, магчыма, за кошт больш моцнай лаўкі, Крумкачы забілі тры галы, перамаглі 3-0. І сёння, здаецца, матч не павінен быць для Крумкачоў прасцейшым, магчыма, нават складанейшым, зноў жа такі, вельмі шмат сёння на кону. І вось Ягор Антонович, які добра падае путнікі, зараз будзе зноў путнік падаваць. Ідзе такая падача, Махач выносіць, мяч захоўвае для Крумкачоў, але, здаецца, «Ураджайная» вось так адбіваецца. І зараз павінен, конечно, Махнач мяч гэты забіраць. Мяч ён у рукі не забірае, гуляе Махнач нагамі, і «Ураджайная» пачынае атаку ад сваёй брамы. Так, зараз як пераходзіць каманда у такую атакуючую фазу, але Гвардзейчык спрабаваў зрабіць усё, каб не дапусціць гэтага, не дазволіць перайсці на бок Крумкачоў. Крумкачы атрымалася іх перастаноўка, перабудова на ўсё ж такі больш абарончую схему, тым не менш зараз контратака. Стрэльнуў. Если ён у цэнтр, але не знайшоў свайго адрасата, і будзем назіраць зараз за яшчэ адной спробай. Іван адкрывае лік! Робіць яго 1-0 на карысць намінальных гасцёў сённяшняга матчу. Звычайна, фантастычнай каманды Крумкачы. Назіраем мы зараз за паўторам. Як гэта здаецца, павінна была быць атака «Ураджайнай», але тым не менш перахапілі ініцыятыву хуценька, скінулі у штрафную. Мяч в ворота футбольного клуба «Урожайная» забил номер 17 Иван Родионов. Так, крыху цябе выпраўлю толькі: намінальная хозяева сённяшняй гульні — гэта футбольны клуб «Ураджайная». Дорогие болельщики, которые находятся на трибуне, которые в теньке, огромная просьба отправиться на противоположную трибуну, потому что они еще не сданы в эксплуатацию. Адкрываюць лік у сённяшняй гульні. Лік 1-0 на карысць Крумкачоў, і тым больш цікава, што будзе зараз, як Крумкачы працягнуць гуляць. Крумкачы, хутчэй за ўсё, працягнуць гуляць у атаку. Конечно, цікава, што будзе рабіць «Ураджайная». Напэўна, для «Ураджайнай» неяк адкрывацца, неяк. Гуляць так усёй камандзе ў атаку, гэта будзе крыху так суіцыдальна ўсё ж у гэтай гульні, як менш рабіць гэта так рана. Таму, напэўна, Ураджайнай трэба працягваць рабіць тое, што яна ўмее, працягваць гуляць у такі контратакуючы футбол і, магчыма, дапаможа гэта дапамагчыць Ураджайнай. Зараз фону перадачу аддае, але мяч сходзіць у аут. Звісно, привіталочки у коментарях, пишуть привітання всім. Привітання. Радий вас бачити, радий вас чути, радий бачити ваші коментарі. Ну і тим часом нагадую, що тримайте найближче можна нас по ссылці у описанні трансляції Кумташа, але всього потім, тому що зараз будемо назирати, як хутенько переходить Ураджайна вже на бок Кумташоу, робить сильну контратаку і звичайно опинається у нас Артур Лукашевич з проблемою по центрі, але, ну, доволі складно зробити, коли тебе гуляють Єгор і переховали його, не даючи всі. І вось зараз я заўважыў, дарэчы, што футбольныя клубы Ураджайная на форме, акрамя нумароў напісаны яшчэ прозвішчы, шчыра кажучы, не ведаю я, што ж такую добрую, цікавую форму зрабіла Ураджайная. Ну, гэта добра, гэта насамрэч рэдкасць не толькі зараз вернемся да гульні, таму што вельмі опасна, небяспечна. Тут, здаецца, ратуе Арсень Куцін браму футбольнага клуба Крумкачы, але атака Ураджайнай працягваецца, вось гэта ўжо сапраўды быў небяспечны момант ад Ураджайнай. Добра для Крумкачоў, што на падбор не аказалася футбаліста Ураджайнай, але гэта Крумкачы падабралі. Вось такі дальні слабы спел, які упэўнена збірае Арсень Куцін. Вось нават для першай лігі гэта вельмі вялікая рэдкасць, калі каманда мае прозвішча на гульнявой цішотцы, таму рэспект Ураджайнай за гэта. Увогуле рэспект Ураджайнай за высокі ўзровень арганізацыі матчаў, за тыя актыўнасці, якія робяць для заўзятараў і гэтак далей. Амбіцыі каманды, як мы ўжо казалі, маюць вялікія амбіцыі. Казалі мы пра амбіцыі у апошні час. Цікава, што выйшла некалькі адразу інтэрв'ю на буйных розных каналах заснавальніка Ураджайнай Ігора Хана, і сказаў пра вялізныя планы Ураджайнай, пра тое, што Ураджайная жадае выйсці ў першую лігу, замацавацца ў першай лізе. Таму, ну, конечно, Не всем всё хацелася б пазіраць, магчыма, за абедзвюма писали, что надо делать. Типа, говорили, в какой-то момент, было б допустим, цікава, не каб гэтая запал, серія цягнулася і ў першай лізе, але давайте все ж таки. Бо, здаецца, Ураджайная пасля апошняга голу больш пайшла наперад, і вось спрабуюць так акуратна падыходзіць да штрафной площадки. І починаються вже перші небезпечні моменти. Вже некалькі було, што саме гэта одна з трьох сьогоднішніх гульні, ті сховають Крумкачі свою браму сухой, так можна сказати. Алексей Баранов робив небезпечний проход, але даруйте, з нашої позиції не бачно. Один з боків Ураджайної перехопив ініціативу, жалю з порушенням правил. Ну, вядома, як заўсёды адзначаю, що значить, що сьогодні ми все ж таки більше хочемо назирати за футболом. А можете вы так просто пусть проводить, потому что у меня вообще не особо получается. Ну, это я, типа, Менавіта допустим, вот опять же, ноль — это записать, как сказали. Его надо удерживать или просто? Нет, один раз нажать. Да, все, понял. Спорта. И потом в нужный момент, то есть я уже нажимаю на двойку. Когда возвращаешь тему, как сейчас крутится. А как его брать? Верни трансляцию единицы. Этот, на этих цифрах? Да, на этих. Зараз у нас я Вот так. Все, спасибо. Ну, але ж разом з ним стоїть і Ураджайний. Когда у тебя пауза, и у тебя повтор записан, да? Ты тыкаешь на показать повтор, это двоечка. Потом, когда один раз показал повтор, возвращайся на трансляцию на единицу. Все. Больш спасибо. Тое, што адбываецца на полі. Так, зараз рыхтуецца апасны штрафной бок у браму. Гол забиває Алексей Баранов за штрафного стрелу. Стрелу з району полкруга для штрафної. Така комфортна була позиція для штрафного стрелу. І нам такий момент, конечно, треба реалізувати. І Мяч в ворота футбольного клуба «Урожайная» забил номер 18 Алексей Баранов. Гэта акуратна Алексей Баранов у правы ад сябе вугал, так. Вельмі акуратненька побач са штангай ён гэты мяч пакінуў. І пачатак матчу, якім можна было толькі марыць гледачам. Хуткія два галы ўжо 16. І вось зараз, здаецца, ўжо вельмі складана быць Ураджайнай, але ні ў якім разе каманда будзе спісваць, конечно, не будзе. Вось зараз Леонскі праливаецца па правым фланзе, але прастрэл у штрафной прысок Крумкачоў скончваецца нічым, мяч у Крумкачоў, і па левым фланзе Ягор Антонович будзе атаку Крумкачоў развіваць. Напэўна, праз левы фланг цалкам гэта будзе зрабіць складана, бо бачым, што Ураджайна хуценька адразу насычвае свабодныя зоны гульцамі, каб не дазволіць развіваць перспектыўны поспех. Тым не менш, Костя Миката з мячом апынаецца, і будзе ён рабіць закід у штрафную. Ягор Антонович, які прыгожы удар ножніцамі рабіў, але хутчэй за ўсё, гэта быў не удар, а пас Януша Луцька, які перавёў зноўку мяч да Косты, і па выніку барацьбы мяч за мяжою поля. Звычайна, І ось зараз так, Ураджайна будзе зараз атакаваць. Нумар 22 Ураджайнай Ілля мяча на Владислава Осмоловского. Осмоловский мячом, Осмоловский на Леонского. Ось такі закід. Перспектыўны закід на Аляксандра Шышко. Дарэчы, сёння у нас такая дуэль бомбардзіраў Менскага дывізіёну. Праўда, пакуль што крыху заочная, бо Александр Шишко, нападаючы Ураджайны з 10 галамі ў гэтым сезоне, трэці бамбардзір чэмпіянату Менску, на другім месцы на дадзены момант Уладзіслаў Марозік, нападнік якраз Крумкачоў, у якога 11 галоў, але ён сёння пачынае матч на лаўцы запасных. Але, ну, мне здаецца, што сёння, конечно, прыйдзе яшчэ з замены, уступіць у гульню. Ну а і да, з 13 галамі Зміцер Міцкевич з каманды 6 Юнайтед. І вось, здаецца, і Шишко, і Марозік сёння паспрабуюць так дагнаць крыху Зміцера Міцкевіча, пазмагацца з ім за першы радок у гэтай прэстыжнай намінацыі. Але, ну, пакуль што у Марозіка не было шансу гэта зрабіць, таму што ён на лаўцы запасных, а для Ураджайнай гульня складваецца так, што цяжка казаць пра нейкія галы, хаця былі апасныя моманты. Таму глядзім далей за гульнёй, глядзім. Напэўна, момант у Александра Шишко сёння яшчэ будзе ўсё ж такі. Давайце хуценька правядзём рэвізію, пакуль у нас няма момантаў. І добра, у нас усё з гукам, пазначыцца, калі ласка, напішыце. І добра ўсё. Так, зараз такі дальні стрэл. Але, ну, Честно, не особо получается. Вельмі, Что? вельмі Ну, вот, допустим, один раз нам нажимать, да? Ну, вот, допустим, он. Всё, вот он перекрутил. Хорошо. Ну, просто, например, жаловаться, то, что много повторов, это сразу потом нажимать? Да, надо нажимать сразу. Всё, понял. Дзе перапасоўкі Ураджайнай каля Показывал, один раз показал. Всё. Я просто вообще в компьютерах не особо разбираюсь, поэтому я пока пробую. Будзе развіваць свою Там же лучше, если показывать, то голы хотя бы, всё, уже момента не надо. А. Всё, запуститесь еще. Дае даруйце номер Я не знаю. цифр був. І, на жаль, У вас обычно так, получше? спізнився. Сейчас А у нас с техникой все проблемно. Но у нас опять же была Ну, своя камера. ну, я бы пока меньше с микрофоном, нормально. А у нас тоже хотят купить, но вот пока не будут туда переезжать. Ну, это все петлички, оно нормально не присоединяется. І називається, як Арсеній Кудін гуляє під пресингом, що він ці може він заховати своє нормальне. Шлабуцька. Зіраємо за боротьбою двох капітанів. Ну, що тут? Так, і зараз так, на як черговий раз Махнач вводить м'яч у часто вводить м'яч над своєю ямою. Ну, я не могу никак подойти. Я трансляцию. У меня самого сейчас вообще Показують получается. там, часто будуть м'ячі, часто вони б'ють мимо брамки суперника. І ось зараз буде черговий такий опасний штрафний стрел у бок браму Ураджайної. Пам'ятаємо, що другий гол Крумкачоў у браму Ураджайнай прыйшоў менавіта пасля штрафнога стрэлу, пасля прамога стрэлу ад Аляксея Баранава. Зараз. Пазіцыя, конечно, такая больш нязручная, больш далёка ад брамы. Дорогие болельщики Урожайной, давайте поддержим команду. Дайте шуму, друзья! Включаемся. Наша поддержка как никогда сейчас нужна. Становіць, дзе Ягор Антановіч падае Антановіч. І так вельмі няўдала. Ягор Антановіч падае зусім міма і футбаліста Крумкачоў, і брамы суперніка, і зноўку Ураджайная ад сваёй брамы будзе мяч уводзіць у гульню. І чуем мы галоўнага трэнера Ураджайнай Іллю Рахманова, чуем тое, што Рахманаў кажа, што хаця б адну нармалёвую атаку правяла Ураджайная, ну, ён задаволены, як з гэтымі уводамі мяча ад сваёй брамы Ураджайная карыстаецца, і сапраўды, хутчэй за ўсё, Ураджайная на сваёй палове ўжо мяч губляе сёння. Вось зараз крыху, здаецца, выйшлі з палову, але скончылася ўсё тым, што перарываюць Крумкачы гэты пас Крумкачоў, але Арсен Худзін выносіць мяч не зусім удала, выносіць мяч за межы поля, і зараз з аўту будуць уводзіць у гульню мяч футбалісты Ураджайнай. Ну, сюди трошки заспокоїлася гульня, не зираємо справи по границі ще так, але как будто это может все измениться на, что Ураджайна може забити свої гол, які атакували і може розпалити право за здійснення камбеку. Так Крумкачі можуть забити третій, зробивши 1-3, так мовити. Перемоги наші, так, мабуть, і у Нагадуємо, що відрив пішов на Урожайну складає 6 балів, коли ми що зараз є, то зараз все одразу. Ну, що знаходиться він з Єгором Антоновичем, бачимо, що шмат хлопці гуляють якраз Єгора, ця тенденція показується вже цей матч. І наш успіховий відбор Владислав Смоловський. Тут трошечки, можна сказати, що небезпечно проходив. Леша Баранов, здається, тут відібрав м'яч, але змусив Воронцов добре зробив свою справу і себе фактично зроблено, аби не допустити зараз трошки не зрозумілі хлопці і виносять м'яч з буде винести. Так, і, дарэчы, пытаюцца ў каментарах, ведама, што былі невялікія праблемы з трансляцыяй, менавіта з каментарцямі, пытаюцца ў каментарах, як Крумкачы забівалі свой першы гол. Значыць, быў такі навес у штрафную пляцоўку Ураджайнай з правага флангу Крумкачоў, і галавой мяч у браму Ураджайнай уваткнуў Іван Радзівонаў, які не так даўно далучыўся да футбольнага клуба Крумкачы, які мае такі добры досвед гульні, у тым ліку у першай лізе. І вось Іван Радзівонаў, які увогуле па пазіцыі ён хутчэй цэнтральны абаронца альбо такі апорны паўабаронца, але сёння ён гуляе значна вышэй. Вось можам мы бачыць літаральна зараз, што ён разам з Коскіным Міката гуляе на пазіцыі атакуючага паўабаронцы. Такі вось эксперымент адбочны, які спрацаваў. Іван Радзівонаў, які аказаўся бліжэй да варот суперніка, чым звычайна, вельмі хутка свой гол забіў, выдатны момант рэалізаваў. Умее Іван Радзівонаў гуляць галавой. Калі пераглядалі яго матчы за Мінск 2 ў першай лізе, бачылі, што менавіта галавой звычайна забіваў свае галы, у тым ліку у браму суперніка першай лігі. Таму так сваю моцную якасць Іван Радзівонаў выкарыстоўвае у гульні ўжо за сваю новую каманду, за футбольны клуб Крумкачы. Вяртаемся да гульні, тым часам Арсен Куцін, перадача на Дабічука. Пакуль не было нічога цікавага, вось якраз Іван Радзівонаў з мячом. Іван Радзівонаў добра развівае гэту атаку, і была перадача. Не разумею, я ці то на Паскіна кажуць, ці то на Арцёма Варанковіча, але ў любым выпадку не вельмі зручна такая перадача, якую Ураджайна перахапіла, і вось Ураджайна ідзе ў контратаку, але Крумкачы гэтую контратаку мяч перарываюць выносом. Болельщики футбольного клуба «Урожайная», давайте поддержим команду нашей главной кричалкой. У-ра-жай-на! Я! Ну, давайте ще скажемо, що сьогодні у нас Чайна, який допомагає прийти до святочну атмосферу сьогодні, бо футбол це, на мою думку, така можливість забитися на трошки на свої проблеми, які своє, я думаю, свій побут і окунуться повністю головою на 90 хвилин. Зараз відносно свою незадоволеність тим, що життя на цю історію. Перший клуб, бо, здається, в цьому хвилині, тим не менше, будемо назирати, що з гэтага выйдзе, тому што і зараз вось як одна яго становіцца, але два гульцы прэсінгавалі, якось Ураджайна у такого високого пресингу, не даючи нам Крумкача до центру. Бачимо, що зараз всі команди ще зостаються на своїм боку, над Артем Воронкович. Дорогие болельщики, давайте поддержим команду «Урожайная»! Нужно найти первый забитый мяч, и, возможно, именно сейчас. Вельмі гучна, конечно, сёння працуе Віктор Ураджайны, і так добре даволі насамрэч арганізацыя матча ад Ураджайны. Зноў такі ёсць дыктары, які ходзяць з каманды наперад. Ёсць маскот, ёсць праца з болельнікамі, шмат заўзятых Ураджайны. І це зараз школа відбувається. Гэта пенальці. Ставиться пенальті. Даруйте, що перебуваємо. Так, зусім нечакана вось гэты пенальці прыйшоў у браму Крумкачоў. Шчыра кажучы, не зусім я разумею, ці быў там кантакт, але, ну, суддзя вырашыў так, у суддзі, конечно, пазіцыя. Ну что ж, друзья, пенальти. Осталось лишь только реализовать его. Поддержим ваши аплодисменты команде. І што будзе? Пенальти исполнит Александр Шишко. Давайте, друзья, громче! Гол супраць Арсения Пуціна. Паглядзім за гэтым супрацьстаяннем. Шишко альбо Пуцін. Шишко разганяецца. И... Гол! Але Александр Шишко і таким чином догоняє Мяч в ворота футбольного клуба «Крумкачи» забил номер 10 Александр Шишко! І вось ми бачимо, що не атрымалася, не почали займатися атрымаць сваю без пропущенных голов, ёсць Ураджайны, становится для Крумкачоў і здабуваецца натхненнем для Ураджайны. Як далі нас зупиняє, це стає в коментарях, хтось вигадає. Може. Ну, зараз ми просто бачимо, чи спрямують, ми задоволені. Заходиться Воронкович, нема страшно обыгрывает на оборонцу, і отдає до часу і приходить отказ у браму. Це третій м'яч залітає вже на 30-й хвилині. Якая ж результативная сёння гульня і якая такая выдатная хуткая контратака Крумкачоў. Конечно, Коцкіна Міката аўтар гола, іншыя мы Коцкіна Мяч Міката. в ворота футбольного клуба «Урожайная» забил номер 10 Артем Коцке Воронкович, ну, Намиката. нападнік гуляў зараз. Артем Воронкович зрабіў усё для гэтага гола. Артем Воронкович пакінуў Махнача зусім не ў справе. І Артем Воронкович вось гэтую перадачу на Намікату аддаў. Вельмі незадаволены для Рахманова гульнёй Ураджайнай. Ну, конечно, столькі Ураджайная зарабіла. забіла гэты пенальці. Здаецца, калі не памыляюся, вырашыў там арбітр, што Владислав Дубішчук крыху прытрымаў Александр Шишко, калі на Шишко гэты закід шоў. Шишко добра так па-балканску своечасова упаў у штрафной пляцоўцы Крумкачоў, быў прызначаны гэты пенальці браму Конціна, які Шишко рэалізаваў, але так вельмі хутка Крумкачы адказалі, лік 3-1. Магчыма, зараз Ураджайная зробіць гэты лік 3-2, паглядзім. Ураджайная закід, закід на Няронскага, так, Няронскі, але там няма нікога няма з гульцоў Ураджайнай, і ўжо мяч у Крумкачоў. Іван Родіонов 15 мячоў, перадає на Олексія Барана, Баранов знову передається з Родіоном, але як добре зараз у підхваті Антон гуляє. Здається, у його зараз подвоєна мотивація, бо менавіта у його не атрымалася адабраць мяч у Артема Баранковича, праз што і прыйшоў гол. Тому, на мою думку, що зараз просто будзе з подвоєним эмоціям. Ну, головне, каб гэта у нас правильно. І вось цікавы такі момант, трэба адзначыць, што Артем Баранкович, які ну, зусім такі нязвыклы ход для сябе набраў у апошняй гульні. Памятаем мы, што ў гульні Крумкачоў са Спартаком было дзве перадачы яго, пасля два галы у гульні з Мінскім Морам, вось ужо сёння у такой вельмі важнай гульні спецыяльна перадача. Ну, зусім нязвыкла бачыць так шмат галявых дзеянняў ад Артема Баранковича. Ведаем мы, што вялікія праблемы маюць Крумкачы па ходу сезона з цэнтральным форвардам, шчыра кажучы, бо усе форварды Крумкачоў маюць праблемы з рэалізацыяй. Наўрад ці Артем Баранкович той форвард, які вырашыць гэтыя праблемы, канешне, але, ну, пахваліць хлопца трэба адносна свайго ўзроўню, канешне, значны прагрэс ён дэманструе. Вось зараз Баранаў, перадача якраз на Варанковича. І што ж зараз придумаў Варанкович? Цягне мяч па фланце. Варанковичу трэба аддаць Варанковичу Баранова, адкрыты быў Баранаў, але Варанкович чамусьці вось зараз прыняў уже странное рашэнне, просто прабіў па браму суперніка. Уже не першы раз, як я бачу, гэтай гульні Варанкович так робіць у тых пазіцыях, калі можна аддаць перадачу на гульца Крумкачоў і стварыць небяспечны момант. Варанкович з такіх вельмі не вельмі для сябе пазіцыі нязручных б'е па браме Махнача, зарабляе кутнікі. Ну, паглядзім, магчыма, вось перадача Антоновича дапаможа на Как раз повторим, знаете. Антонович будзе забіраць, Антонович закід, Гардзейчыка, дарэчы, быў, і Гардзейчык там стаяў на штанзе, быў па браме Махнача, але Ураджайная з гэтым кутнікам справилася, вось вельмі хутка Ураджайная цягне мяч па левым фланзе, Няронскі Потом, давайте, мяч повтор, вот, пішоў за межы типа, поля, але мяч Тут у каждого свои настройки. Не говоря, Прошу прощения, у Ураджайны, конечно, застаўся мяч, і Ураджайны з ауту гэты мяч будзе увесці. Зараз трошки тримається 2 кандидата, бачимо, що він шов там підкат, а потім м'яч, і здається, щось робиться з найперш з здоров'ям. І там случилося жодного пошкодження, бо в принципі він встиг такого з архітекторів більшості з атак пройшов. В прошлом сезоні, перше відбувається сам. Зараз тут назирали ми за боротьбою Слідчика і Степана Новинського. І вось так, Коскін Міката зараз на газоні, аўтар аднаго з галоў у сённяшняй гульні. Звыклі мы, што Коскіна Міката так не заўсёды з'яўляецца ў стартавым складзе Крумкачоў, але нагадаем, што ў кубкавым матчы супраць Дынама Брэст на самом пачатку гульні атрымаў пашкоджанне Арсен Старкаў, атакуючы паўабаронца Крумкачоў. І вось зараз маюць Крумкачы некалькі опцый на гэтай пазіцыі. Можа гуляць у аснове і Коскіна Міката, і Мирослав Тамкович, але ў апошніх матчах бачым, што Коскіна Міката звычайна выкарыстоўвае Уладзімир Фоміч Бушма, і зразумела чаму. Для мяне Коскін Міката адзін з лепшых, канешне, гульцоў ліпеня. Хлопец вельмі так добра правёў апошнія некалькі матчаў Крумкачоў, вельмі актыўны быў, але зараз пакуль без яго дзейнічаюць Крумкачы, канешне, пажадаем моцнага здароўя Коскіна Мікаце. А пакуль што ідзе такая перапасоўка Ураджайнай ля сваёй брамы, Ураджайны аддае наперад. Вось зараз так, вось зараз напрошваецца, канешне, перадача на Ануфрыева, але не, але пакуль Ураджайны перапасоўваецца ля сваёй брамы. Так, бачымо вось з мячом Лукашэвіч. Лукашэвіч пас наперад і губляе. Губляе, Януш Ладуцькі перарывае. Гэта атаку «Ураджайнай», і вось ужо Ягор Бгаджэў з Аляксеем Баранавым за Дэбішчука. Дэбішчук, перадача ідзе на Бардзейчыка. Бардзейчык, напэўна, будзе наперад закідваць. Так, ён гэта і робіць, але Януш Ладуцькі не адпрацаваў. Тут Януш Ладуцькі мяч згубіў, і «Ураджайная». Лукашэвіч наперад, напэўна, шукаў ён там кагосьці з атакуючых гульцоў «Ураджайнай», магчыма, Аляксандр Шышко, адзін форвард «Ураджайнай», які вельмі далёка там стаіць, чакае гэтых закідаў, чакае контратаку. Памятаем, што Шышко і зарабіў пенальці ў браму Крумкачоў і рэалізаваў, канешне, галоўна гэта атакуючая сіла «Ураджайнай», але вось зараз пакуль што ў апошнія хвіліны не ўдаецца «Ураджайнай» знайсці Шышко, і Крумкачы зараз будуць уводзіць мяч са штрафнога спелу ў цэнтры футбольнага поля. Відбулося у нас мяча. Вядома, што Крумкачы гуляюць што ззаду наперад. Дякую за нас што за збіраецца значна больш цікава, можа. Ось, це, футболі. Як читаємо, всі все міркуємо, визначайтеся. Так, і вось зараз Арцём Баранковіч так нізка апусціўся. Арцём Баранковіч зараз проста выносіць, канешне, наперад, аддае мяч «Ураджайнай». Дарэчы, чытаў я, Іван, у чаце такое меркаванне, пісаў, напэўна, заўзятар Крумкачоў пра тое, што Крумкачы ўжо перараслі ўзровень другой лігі, патрэбна Крумкачоў першую лігу. Як ты лічыш, Іван, перараслі Крумкачы ўзровень другой лігі або ці не? Ну, што сітуацыя 15 то больш такое меркаванне можа панаваць. Але ж футбол складаецца не толькі з таго, што адбываецца на полі, але і за яго межамі. Фінансавы бок пытання і арганізацыйны, гэта ўсё трэба спісваць з ліку і помніць пра гэта. Ведаеш, Іван, вось мне хацелася б, канешне, пра гульнявы бок пагутарыць, бо шмат я бачу такіх меркаванняў пра тое, што Крумкачы перараслі ўзровень другой лігі. Сябры, давайце ўсё ж такі заўзятары Крумкачоў і тыя, хто ім сімпатызуецца, давайце дачакаемся фінальны этап і паглядзім, што менавіта на фінальным этапе другой лігі ў плэй-оф супраць больш моцных супернікаў пакажуць Крумкачы. Шчыра кажучы, узровень і менскага дывізіёну, і ўсёй другой лігі, ён год ад году падае, давайце будзем шчырымі. І зараз, ну, мы бачым, якія вялікія праблемы ёсць з ратацыяй паміж першай і другой лігамі. Вельмі неахвотна клубы другой лігі ідуць у першую. Так вось, і мне здаецца, што, канешне, перамагаць так буйна ўсіх у мінскім дывізіёне — гэта добра, але трэба дачакацца хаця б канца сезону, бо большасць у першай лігі значна мацнейшая, канешне, за супернікаў Крумкачоў. Таму давайце пачакаем з выводамі да канца сезону. Коцкі Наміката, бачым, што ён здаровы, усё з ім добра, і вось Коцкі Наміката аддае на фланг на Арыфаджэева, Арыфаджэеў аддае назад на Гардзейчыка, так, Гардзейчык на Баранава, зараз адкрываецца Дэбішчук, атрымоўвае мяч, Дэбішчук будзе навешваць, Дэбішчук навешвае на Намікату, намікае Намікаце, што трэба яму крыху яшчэ падрасці, каб гэта такія навесы прымаць, але Наміката навес не прымае, з мячом зараз «Ураджайная». Сказаў бы, што мяч пайшоў «Ураджайнай», я Арыфаджэеў перарваў наші Так, там. Я, дарэчы, я хочу сказаць, што шмат мы літаратура нашай матчы, шмат дзе слухае, дапамагае сваёй камандзе, што таксама дуже-дуже добра. Михаил Наш доходить до Шишко і Шишко Олександр. І зараз будзе кутнік, здаецца, ля брамы Крумкачоў. Апелюе Яўген Гардзейчык і іншыя гульцы Крумкачоў да арбітра. Мне, шчыра кажучы, ось я зараз кажу без усялякіх там Итак, Урожайная, включаемся. Наш стандарт, нужно поддержать команду громкими аплодисментами. Давайте же! мяча Нам нужен второй забитый мяч. Включаемся! дае. Такі закід ідзе на дальнюю штангу. Так. Робіць ён добры стрэл. Нават не відома, што гэта было, ці то спроба знайсці партнера, ці то нават стрэльць па браме, каб забіць. Але Арсень Кузік на месцы не дазваляе. Так, і нагадваем, што сочым мы за каментарамі. Шчыра прачыталі мы вашы каментары пра тое, што ў трансляцыі не было паўтору першага голу. Канешне, выбачаемся за гэта. На жаль, наўрад ці ўжо будзе паўтор першага гола ў трансляцыі. Калі мы ўжо распавядалі, што мяч забіў Іван Радзівонаў пасля навесу з правага флангу Крумкачоў і пасля свайго стрэлу галавой. Калі жадаеце пабачыць відэа першы гола Крумкачоў, заходзьце ў тэлеграм-канал футбольнага клуба «Крумкачы», там паўтор гэта ёсць, усё пабачыце. А зараз Шышко з мячом, і Шышко падае ось на Коскін Мікату падае, і Коскін Мікату дае на фланг на Антоновича, Антонович наперад, але перарывае Осмалоўскі гэту перадачу. Так, Варанкович на Кухціка, Кухцік на Ладуцька. Так, адскочыў, конечно, мяч зусім ад Варанковича. Я спрабаваў усё ж такі Ягору Антонавічу, а не момент, маем, што маем, просто з мячом. І на капітана здаецца, было якась спосіб, гэта ўжо не першы раз, калі яго здымаецца і працягвае. Спакойна, ўсё без мячом. Ось зараз ідзе перапасоўка Ураджайны з мячом, Сцяпан Макараў, адзін з трэнераў Ураджайны, які трэці раз у сезоне ў рамках менскага дывізіёну выходзіць на поле. І ось так хутка мяч даходзіць ужо да Шышко. Шышко ля брамы Крумкачоў, гэта заўсёды небяспечна. Шышко такі насамрэч небяспечны выходзіць. Я не ведаю, што гэта было па задумцы, стрэл ці перадача, але ў любым выпадку атрымалася небяспечна, і кутнік зарабляе Ураджайная. Вось так напрыканцы тайму Ураджайная крыху Крумкачоў паддавіла. Канешне, калі Ураджайная яшчэ жадае пазмагацца, ну, хаця б за нейкія турнірныя балы, это больш за перамогу. Так, Болельщики, давайте поддержим команду. Еще один стандарт в конце первого тайма. Ваши аплодисменты команде! Няронскі падае. Няронскі. Ось зараз вельмі небяспечна. Што ж зробіць Ладуцька? Ладуцька выносіць і гэты пагрозу крыху нейтралізуе, але Асмалоўскі мяч падабраў, Асмалоўскі падае кудысьці на Шышко, Шышко падае. Стрэл забівае. Так, быў гол, здаецца. Зразумела, так, вельмі не эмацыйна святкуе Ураджайная, але, ну, дакладна, што здалося, што там быў гол, ці не? Не было голу. Так, канешне, па каментатарскай пазіцыі здалося, што 100% быў гол, што прыгожа так Няронскі у дзявятку Крумкачоў трапіў, і здалося, што лік будзе 3-2, тым больш, што вельмі хутка так футбалісты Ураджайны усе пабеглі назад, вельмі незадаволены быў трэнерскі штаб Крумкачоў, але гола не было. Дзесьці крыху міма пайшоў мяч, і таму трэці. Працягваем. Вось зараз Крумкачы атакуюць. Мяч быў у Максима Варанковича, фол на Арсенія Шушковича, першая жоўтая картка для Ураджайны, атрымлівае якраз гуляючы трэнер Ураджайны Сцяпан Макараў. Арсен Варанкович, крыху кульгаючы, здаецца, дапамога яму не спатрэбіцца. Арсен Варанкович ідзе ў штрафны пляцоўку. К основному времени первого тайма будет довольно минимум одна минута. Апошняя хвіліна першага тайму, ўжо дададзеная хвіліна, і на гэтай хвіліне пазіраем за штрафным Крумкачоў. Дарэчы, што спачатку і Ягор Антонавіч, а я чакаем закіду. І гэта ён і ёсць. Хто будзе першы на мячы, і на мячы першы здаецца пляцоўка па-за межамі поля. Наш будзе вось гульню. І крыху яшчэ, напэўна, ёсць час Ураджайнай для таго, каб апошнюю атаку правесці. Нікіфарчук з мячом быў, але хутка мяч страціў. І вось ужо Крумкачы з мячом, Варанковіч на Ладуцька, небяспечна атакуюць зараз Крумкачы. Ладуцька добра на Антоновича, зараз трэба Антонович. Як добра гуляе. Напэўна, гэта перадача ось была на партнёра, якую Махнач добра перахапіў. І вось зараз, напэўна, що свісток дасць арбітр на перапынак. Так і ёсць. 3-1, Крумкачы пакуль што ўпэўнена перамагаюць у галоўным матчы мінскага дывізіёну другой лігі гэтага сезона. Давайте пакуль адпачнем, перапынак. Чуемся. Дамы и господа, первый тайм завершен. На данный момент впереди команда Крумкачи, но у нас еще 45 минут футбола впереди. Но прежде чем мы начнем свое развлечение в перерыве, для вас исполняет по-настоящему шикарные песни Василиса Василек. Ну, мікшер трошки поширте, може. Не, ось наш канал. А, вот. Так, да. Это монитора, напэўна. Ты в них потерялся, книгу написал. Раз, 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 два, три. Раз, два, три. Есть? Можно опять и опять песни. А ты можешь скачать эту приладу так само? Так само скачати? Да. Якую? Давай. VDO Ninja. На Play Market? Да. Зараз. Не бояться и талант не стесняться. Також зараз знайду. Раз, два, три, раз, два, три. Так, ну что, дорогие воспитанники школы «Урожайная», давайте мы вместе с вами соберемся сейчас у наших ворот. Соберемся у наших ворот для того, чтобы как минимум сейчас попытать удачу и, возможно, выиграть сегодня приз. Это отличная возможность сейчас заработать приз, зарядиться на второй тайм и провести шикарно вторую половину нашей игры. Будем надеяться, что и парни сейчас в раздевалке заряжаются на все 100%. Парни, давайте здесь соберемся. Давайте все. Раз, раз, два, три, раз, два, раз. Все, кто готовы сейчас попытать удачу и выиграть. Алексей Махнач, ты готов? Ну давай, заходи на ворота. Парни, а мы становимся в одну колонну. Вот здесь, в одну колонну, на белой линии. Пенальти, это, конечно, здорово, но мы будем бить дальше, будем проверять вашу силу. Итак, собираемся, отходим шажочек назад, назад, шажочек, еще. Вот сюда нужно установить мяч. Есть. Ну и, собственно, какая задача? Коля, у тебя задача какая? Ты у нас сегодня можешь быть главным претендентом на главный приз. Главным победителем. Как... А вот я тебе не скажу, какой главный приз, но ты увидишь. Мы как минимум вместе с вами должны забивать ворота Коле и Ускоряться. Итак, удар поворотом сейчас будет. Близко. Ты был очень близок, но нет. Итак, парни постарше. Парни постарше. Ну і пакуль праходзяць астатнія конкурсы Не всем получится сегодня пробить. на полі Итак, с ударом футбольнай школы Груганы. Бачым, што ўжо пачынаюць выходзіць гульцы на поле. Крумкачы ўжо амаль у поўным складзе на полі. Ураджайная таксама хуценька ўжо будзе. Еще один удар нужен. Правялі мы некаторыя змены. Третий победитель. Папрацавалі трошачкі з гукам. Адпішыцеся ў каментары, калі ласка, ці змянілася нешта, як нас чутна. Узнаем, либо Коля, либо І ўвогуле напішыце пра якасць гуку. поворотом. И здесь мяч не попадает. Так, парни, быстро отправляемся на трибуны. А те, кто нас забили, парни, идемте сюда. Коля. Зараз будзем мы чакаць, назіраць за магчымымі зменамі, якія былі, і ці былі яны ўвогуле. Так, Коля, ты сегодня забираешь вот такую классную историю. Накидочка у тебя будет. Коля, ну ты, конечно, невероятный вратарь. Давай пять колен. Парни, ну а вы как забили? Вы как забили. У нас есть для вас тоже призы, очень крутые. Все призы от Урожайной. Итак, парни, все отправляемся быстренько на трибуны. Поздравляем и продолжаем болеть, друзья. 45 минут есть на исправление ситуации. Три мяча. Мы можем это сделать, и нам нужно это сделать за 45 минут. Так, у складзе Крумкачоў мы не заўважаем зменаў, але у Ураджайнай яны былі. Так, тры новыя гульцы з'явіліся ў Ураджайнай на полі. Нумар 7 Кірыл Трубячкоў, нумар 11 украінскі легіянер Расціслаў Клімашэўскі і нумар 20 туркменскі легіянер Керым Мередаў. Канешне, разумеем, што Ураджайная вельмі незадаволеная лікам у першым тайме. Ураджайная будзе спрабаваць адыграцца, ну а Крумкачоў зразумела, што замен не было, бо ну чаму ж ім быць, Крумкачоў усё задавальняе. І зараз бачым мы, хто сышоў у складзе футбольнага клуба Ураджайна. Сышоў нумар 5 Зміцер Харнаўцоў, нумар 8 Нікіфар Дук. І зараз паглядзім яшчэ, хто таксама сышоў. Сышоў нумар 44 Артур Лукашевич. Такія вось замены адбыліся ў складзе футбольнага клуба Ураджайна. Назіраем за футболам. У перарыве матчу, у перапынку перад другім таймам дыктар казаў пра тое, што трэба Ураджайна забіваць тры галы ў другім тайме. Не ведаю я, канешне, вечар на Груганах зусім не падобны на вядомы стамбульскі вечар 2005 года, але, ну, магчыма, пабачым мы нейкі цуд ад Ураджайнай. Зараз паназіраем за гульнёй. Паспрабавалі мы наладзіць гук трансляцыі падчас перапынку, таму абавязкова пішыце ў каментарах аднаго з чатаў. Мы нагадваем, чытаем мы ўсе чаты, таму заўзятары Ураджайнай таксама пішыце ў свой чат усе вашы, у тым ліку прэтэнзіі да каментатараў і арганізатараў сённяшняй трансляцыі мы бачым і чуем. Таму пішыце, калі ласка, ці змянілася штосьці, ці стала штосьці лепш. І зараз Ураджайная спрабуе атакаваць. Сцяпан Макараў быў з мячом, ад мяча избавіўся. Была перадача на Антона Боскіна, Боскін на Махнача, Махнач зноў на Макарова. Вось так нетарапліва пакрысе Ураджайна развівае атаку. Зноўку ідзе мяч на Боскіна. Боскін наперад закідвае. Боскін закідвае на Кірыла Трубячкова, але вось так Ураджайна мяч страціла. Давайте нагадаем пра падзеі першага тайму. Першы гол у складзе футбольнага клуба Крумкачы забіў на пачатку матчу Іван Радзівонаў, нумар 17. Забіў ён галавой пасля падачы ў штрафную з боку капітана Крумкачоў Януша Ладуцькі. Другі гол за Крумкачы забіў Алексей Баранаў і зрабіў лік 2-0. Алексей Баранаў забіў прамым стрэлам са штрафнога. Пасля быў пенальці ад Александра Шашко, а пасля шыкоўнай перадачы Артёма Варанковича мяч забіў Коскіна Міката. Такім чынам лік 3-1. І вось зараз Ураджайна ідзе наперад, спрабуе Ураджайна атакаваць, але вось так хутка перадача Ураджайнай скончваецца, здаецца, контратакай Крумкачоў. І тут, ну, канешне, Артём Варанкович апелюе да суддзі. Арцём Варанковіч зараз чакае чырвонай карткі. І чую я, што кажа Уладзімір Фаміч Бушма. Уладзімір Фаміч Бушма, што кажа, што за вось такі якраз як бы паўфол на Аляксандра Шышко быў пастаўлены пенальці ў браму Крумкачоў у першым тайме, а зараз нічога арбітр не свіснуў падчас выхаду Арцёма Варанковіча, але, ну, гуляем далей, суддзя нічога не свіснуў. Пасля няўдалай атакі Ураджайнай мяч у Крумкачоў, Арсень Кудзін уводзіць яго ў гульню. Так, і Давуд Рэбгаджыеў зноўку. Дарэчы, давайце адзначым, што это для гледачоў Крумкачоў інфармацыя, так бы мовіць. Давуда сёння не тое, каб дужа шмат мы бачылі ў гульні, і нават адзін з асістэнтаў Фоміча выказваў яму сваю незадаволенасць ягонай гульней падчас таго, як здарыўся такі гол здань, так бы мовіць, ад Неронскага, капітана Крумкачоў, калі падалося спачатку, што гол быў, але пасля такого прыгожага моцнага стрэлу ў 9 брамы Крумкачоў усё ж такі гола не было. Тым не менш, Давуд свой наганяй атрымаў. І тут Януш ці то Варанковіча, ці то Коскі, якія абодва былі ў штрафной пляцоўцы, але не атрымалася. І зараз мы бачылі і нават бачым такую, так мовіць, гульню верхам, але ў цэнтры поля без пераходу да чыёйсьці сталай улады над мячом. Распавядзі, калі ласка, Ваня, вось зараз кажуць у каментарах, што гук стаў лепей, чым раней, таму, ну, магчыма, будзем вяртацца да тых тэмаў, якія падымалі ў першым тайме, будзем вяртацца да падзей першага тайму, калі дрэнна было нас чутна. Як цябе ўвогуле ўражанне ад першага тайму? Можа, ёсць нейкія назіранні за тым, чаму менавіта Крумкачам удалося так упэўнена правесці гэты першы тайм? Якія ўвогуле ўражанні, падзяліся? Найперш я хочу нагадаць вам, што я, што Міраслава, мы сыходзім самі з прэс-службы Крумкачоў, таму каментуем неўтральна, але можам трошачкі ўсё ж такі перайсці на бок Крумкачоў, чаго спрабуем пазбягаць. Тым не менш, В составе футбольного клуба «Урожайная» проведены замены. Тым не менш, калі казаць пра першы тайм, то я ўсё ж такі хачу адзначыць тое, як Вместо номера 8 прыгожа гульня пачалася, і мае пачуцці як аматара футболу і асабліва як заўзятара Крумкачоў, яны толькі станоўчыя. Таму што мы бачылі шмат прыгожых момантаў, мы бачылі шмат цікавых, я яшчэ раз сказаў, што прыгожых момантаў, якія былі і небяспечныя побач з брамамі як Арсеня Кудзіна, так і Аляксея Махнача. Мы пабачылі ажно чатыры мячы, уявіце сабе, не ў кожнай гульні столькі забіваюцца звычайна, а тут за адзін тайм чатыры мячы, і кожная з камандаў прапусціла, хто больш, што менш. Я магу сказаць, што гэта толькі прыгожая гульня, якую хочацца пабачыць і ў другім тайме. Што думаеш ты, Міраслаў? І пакуль Міраслаў будзе распавядаць, я заклікаю вас, паважаныя гледачы, выкажыце свае меркаванні, што вы думаеце пра першы тайм і пра матч увогуле. Хто вам спадабаўся, што не спадабалася. Будзем чакаць вашай інфармацыі, а пакуль Міраслаў падзеліцца сваім уражаннем. Так, ну вось зараз штрафны ад Крумкачоў, усё ж пракаментуем яго, бо было вельмі небяспечна. Януш Ладуцька здаў Міката вось такім ці то навесам, ці то стрэлам трапіў у папярэчыну. І зараз цікава, быў такі гук, вельмі падобны на гук аб заканчэнні гульні, але толькі 52 хвіліна ідзе, таму назіраем за кутнікам Крумкачоў. Ягор Антонович, так, падзелімся, канешне, калі будзе магчымасць, уражаннямі ад першага тайму. Вось зараз Антонович будзе падаваць. Ягор Антонович падае чарговы раз у гэтым матчы. Антонович на Варанковіча, але дык вось, шчыра кажучы, у першым тайме Крумкачы як быццам пацвердзілі свой статус як галоўнага фаварыта, як лідара менскага дывізіёну другой лігі, лідара па ўсіх паказчыках, лідара і на трыбунах, бо, ну, значна гучней усё ж падтрымку Крумкачоў чуваць на трыбунах. І, канешне, лідара па гульні, бо, ну, вельмі ўпэўнена так гулялі Крумкачы, здавалася, маглі забіваць яшчэ і яшчэ, але Ураджайная таксама нядрэнна агрызалася, мела свае моманты. моманты. Таму, канешне, прыемна было назіраць за такім футболам, футболам атакуючым. Момантаў было шмат у абедзвюх каманд. І вось чарговы момант зараз можа быць у Радзівонова. Радзівонаў добра б'е. Казалі мы ў першым тайме, давайте тады яшчэ раз гэта паўторым для тых, калі хто не чуў. Іван Радзівонаў — гэта чалавек, які па пазіцыі звычайна гуляе альбо цэнтральнага абаронцу, альбо ну, больш рэдка гуляе апорнага паўабаронцу, то бок гэта такі вельмі абарончы гулец, і ў «Крумкачах» звычайна ён у мінулых матчах з'яўляўся менавіта як цэнтральны абаронца на полі. Звыклі мы ўжо да гэтага, звыклі, што Іван Радзівонаў, так, ён ходзіць на стандарты, ён умее граць галавой, забівае галавой, але перш за ўсё Іван Радзівонаў — гэта гулец менавіта абароны. Але сёння зусім нечакана Владимир Фомич Бушма такі эксперымент правярнуў і паставіў Івана Радзівонова атакуючым паўабаронцам, і гэта, здаецца, свае вынікі мае, бо Іван Радзівонаў забіў, Іван Радзівонаў актыўна вельмі сёння. Конечно, дзякуй мы можам сказаць Івану Радзівонаву за гэту гульню, прыгожа за ім назіраць. Тым часам «Ураджайна» атрымала жоўтую картку за фол на гульцы «Крумкачоў», атрымаў яе нумар 11 Ростислав Клімашэўскі, які якраз вось у перапынку з'явіўся на футбольным полі, і вельмі так хутка сваю жоўтую картку ён атрымаў. Так, это уже другая жоўтая картка для «Ураджайнай». Нагадваем, што «Крумкачы» пакуль гуляюць без картак, але гэта ў хуткім часе можа і змяніцца. Але тым не менш, зараз Давуд Арабгаджыеў зусім, здаецца, нечакана для нас. Воротам футбольного клуба «Урожайная» забил номер 6 Давуд Арифгаджиев. Дыктар нам аб'явіў, што менавіта ён стаўся аўтарам забітага мяча, і ёсць магчымасць паглядзець паўтор, каб пабачыць гэты гол. Але трошачкі, буду шчырым, выпаў я з хады матча. За гэта даруйце мне, але гэта чацвёрты мяч і пяты агулам у гульні. Ужо пяты раз падыходзіць Александр Шышко, каб распачаць гульню з цэнтра поля. Будзем назіраць, што будзе адбывацца далей, бо, здаецца, гэта ўжо заяўка на кропку, так бы мовіць, у матчы. Але мы не будзем спісваць ані ў якім разе «Ураджайную» з рахунку, таму што гульня можа змяніцца хуценька ў самыя-самыя быстрыя моманты. Так, і зараз, конечно, крыху святкуюць ужо заўзятары «Крумкачоў» магчымую перамогу. Канешне, ну, не трэба тарапіцца з вывадамі, але здаецца так, здаецца, сёння ўсё атрымоўваецца ў «Крумкачоў». Былі ў ліпні, у першай палове ліпня праблемы ў «Крумкачоў», шчыра кажучы, прайгралі «Крумкачы» з ДЮСШ БФСТ «Дынама», усяго 1-0, вельмі так няўпэўнена перамаглі ФСК «Энергетык», у Кубку Беларусі нічога не змаглі супрацьпаставіць берасцейскаму «Дынама», але ў апошніх матчах, здаецца, выправілася гульня «Крумкачоў». Гулялі «Крумкачы» з лідарамі мінскага дывізіёну, калі не ўлічваць самі «Крумкачы». Упэўненая перамога 4-1 над мінскім «Морам». Зараз з тым жа лікам ужо «Крумкачы» вядуць «Ураджайнай», і не бачу я зусім, за кошт чаго «Ураджайна» можа адыграцца хаця б, бо, ну, адзін гол «Ураджайна» забіла пасля пенальці. Пенальці, зноўку кажу, меркаванне нейтральнае, пенальці вельмі спрэчна. Вось зараз спрабуе «Ураджайная», здаецца, атакаваць, але, ну, вельмі хутка Няронскі мяч губляе. Мяч у Януша Ладуцькі, той на Радзівонова, Радзівонаў на Арыбгаджыева, Арыбгаджыеў на Гардзейчука. Вось так катаюць мяч «Крумкачы». Як жа ўсё ж спакойна гэты матч «Крумкачам» даецца. У «Крумкачоў», здаецца, атрымоўваецца ўсё. І вось рыхтуюцца замены ў «Крумкачоў», бачым мы Уладзіслава Марозіка, пра якога мы казалі ў першым тайме, лепшага бамбардзіра «Крумкачоў» у гэтым сезоне. Бачым мы яшчэ аднаго нападніка Ростислава Серага, бачым Міраслава Тамковіча, атакуючага паўабаронцу, бачым фланга гульца Данілу Гоцмана. Цікава, каго яны заменяць, але, ну, здаецца, ўжо проста хлопцы выйдуць пагуляць, праявіць сабе і неяк, магчыма, замацаваць гэты лік. Лік для «Крумкачоў» вельмі прыемны. Ну, а «Ураджайнай», магчыма, трэба ўжо пакрысе рыхтавацца да наступных матчаў. «Ураджайнай», мне здаецца, наперадзе яшчэ ўпартая барацьба за другі радок у турнірнай табліцы, які які таксама стане лепшым вынікам у гісторыі Ураджайнай. Зараз давайте паназіраем за яшчэ адным кутнікам. Зноўку Ягор Антанович мяча. Ягор Антанович падае чарговы кутнік. Падаваў, здавалася, на Гардзейчыка. Неяк незразумела пляцоўцы Ураджайнай, але Алексей Баранов шыкоўна тут адпрацоўвае. Алексей Баранов на Коскіна Мікату, прапускае Коскіна Міката на Гардзейчыка, і Гардзейчык б'е здалёк, б'е міма, і, здаецца, зараз будуць замены. Давайте на іх паглядзім. Сыходзіць нумар 99 Артём Варанкович, нумар 10 Коскіна Міката, замест іх, адпаведна, Ростислав Серы і Мирослав Тамкович. І зараз, напэўна, суддзя хуценька пакажа нам яшчэ дзве замены Крумкачоў. Будзем чакаць. Артём Варанкович і Коскіна Міката сёння зрабілі на дваіх трэці гол для Крумкачоў. Кажам дзякуй ім за сённяшнюю гульню. Канешне, малайцы хлопцы, спадабалася іх гульня сёння. Чакаем, замест каго выйдуць Марозік і Гоцман. Так. Выходзіць замест Ягора Антановича Даніла Гоцман. І, здаецца, сыходзіць з поля Уладзіслаў Дабішчук. Так, Дабішчук сыходзіць з поля, замест яго ў гульню уступае Уладзіслаў Марозік. Так, і вось цікава будзе зараз паглядзець за перабудовамі Крумкачоў. Бачым, што Ростислав Серы пайшоў наперад, ён будзе ў нас цэнтральным форвардам, атакуючы па абаронцы Марозік і Тамкович, апорнікі Баранаў, Ладуцька, цэнтральная тройка абаронцаў у нас зараз Радзівонаў, Кухцік, Гардзейчык, і латэралі атрымоўваецца Гоцман і Арыбгаджыеў. Номер 66, Владислав Добіщук. Адбыліся замены, адбылося. І зараз мы ўжо бачым, як гэтыя замены, здаецца, працуюць, таму што Мирослав Тамкович тут быў з мячом. Номер 7, Владислав Морозов. Аб'яўляе зараз дыктар у нас на стадыёне, хто менавіта пакінуў поле, хто менавіта выйшаў. И номер 77. І тут бачымо, як трошачкі папіхаліся Александр Шашко разам з Арсенем Кудзіным за гэты мяч. Ну, Арсень захаваў яго для каманды, гэта галоўнае для Крумкачоў. І тут Яўген Гардзейчык увёў яго ў гульню. Хуценька Януш открываецца, аддае, абыгрываецца ён з Мирославом Тамковичем. Тамкович спрабуе развіваць далей. І тут, здаецца, нават небяспечная гульня была трошачкі збоку, але момант полностью гульнявы. Спрабаваў тут Сцяпан Макараў нагамі мяч выбіць, які быў у паветры, і тым не менш дуэль у яго выйграў Даніл Гоцман, які пры сваіх, ну, даволі, скажем так, невялікіх габарытах, ён усё ж такі у гэтай барацьбе перамог. Тым не менш суддзя гульню прыпыніў, і зараз мы назіраем, як спакойна Ураджайна перакатвае мяч на сваім полі, на сваім баку, каб знайсці нейкія моманты, нейкія прарэхі дзеля таго, каб развіць свае атакі. І, дарэчы, давайте яшчэ раз адзначым, якая сёння шыкоўная, цудоўная падтрымка з боку абедзвюх каманд, як і у Крумкачоў заўсёды фанацкі сектар амаль добра так запоўнены, так і ва Ураджайнай шмат людзей прыйшло падтрымаць сваю каманду. Гэта файна, гэта зусім, на мою думку, добра і толькі спрыяе развіццю футбола. Зараз, дарэчы, аб такой цікавай рэчы падумаў. Таксама працягваем наганяць тое, пра што казалі ўжо ў першым тайме, але, магчыма, не пачулі нашы гледачы. Разважалі мы ў першым тайме крыху пра нумара 88 Ураджайнай Сцяпана Макарова. Сцяпан Макараў гуляючы трэнер Ураджайнай, асістэнт галоўнага трэнера, які не так часта выходзіць на поле, калі мы кажам менавіта пра менскі дывізіён другой лігі. Цікава, што гэта толькі трэці матч у сезоне для Сцяпана Макарова, і пры гэтым другі матч ужо Сцяпан Макараў праводзіць супраць Крумкачоў. 90 хвілін правёў ён у матчы першага кола. Вось зараз Макараў на полі. Магчыма, Макараў гэта, конечно, такое ўзмацненне Ураджайнай, якое Ураджайна выкарыстоўвае толькі на Крумкачы. І вось зараз менавіта Макараў ліквідуе пагрозу з боку Владислава Марозіка. Вось так неяк крыху загадзя пачалі мы казаць пра гэтых футбаліста. І вось ідзе контратака Ураджайная. Ну вось гэта можа быць небяспечна. Прастрэл на Шашко, які ўпэўнена Гардзейчык перарывае, і Гардзейчык аддае на Алексея Баранова. Алексей Баранов на Давуда Арыбгаджиева, назад на Алексея Баранова, и на левом фланге мяч Крумкачоў. Будет спрабаваць Крумкачы атакаваць. Так, бачылі мы зараз менавіта Кірыла Трубячкова, які выйшаў таксама з лаўкі запасных на пачатку другога тайма. Як ён зрабіў такі, так бы мовіць, слалам у стылі Гарэта Бейла. Што калі мы узгадваем такую футбольную класіку. Тым не менш, гэта нічым не скончылася, але, на маю думку, менавіта Трубячкоў гэта той, каму адзін з тых, каго трэба будзе баяцца, скажем так, Крумкачам і не дазваляць яму шмат прасторы ў другім тайме. Бо раз прабяжыць, другі прабяжыць, а на трэці можа і скончыцца гэта фатальна для Крумкачоў. Ну, але тым не менш, мінула ўжо больш за гадзіну гульні. У нас ідзе 64 хвіліна. І будзьма мы назіраць за тым, як будуць падзеі развівацца далей. Хутчэй за ўсё, зараз пачнуцца першыя замены. Хутчэй за ўсё, пачнуцца зараз замены у футбольнага клуба «Ураджайная». Бачым, як рыхтуюцца адразу два гульцы да выхаду на замену. Будзем глядзець, замест каго яны выйдуць. Тым не менш, зараз «Ураджайная» знаходзіць яшчэ одну магчымасць для таго, каб развіць атаку. І вось пра каго я і казаў, Кірыл Трубяшкоў, ён знайшоў прастору, знайшоў магчымасць, стрэліў нават гэтым ужо разам, але Даніла Гоцман мяч вынес, чым прынес «Ураджайнай» кутнік. Чарговы кутнік, будзем назіраць, як будзе яго падаваць Кірыл Вададохаў. Так, і зараз Вададохаў стаіць ля мяча. Не так шмат было кутнікаў «Ураджайнай». Вось, магчыма, зараз, конечно, «Ураджайнай» ёсць шанец забіць. Будзе «Ураджайная» навешваць у штрафную пляцоўку Крумкачоў. Чакаем мы на гэтага навесу. Ідзе навес. Навес, стрэл галавой не атрымаўся. І Няронскі спрабуе. Чакаем мы на іх, канешне. Мне здаецца, што гэта такія замены ўжо больш даць пагуляць хлопцам на лаўцы. Абавязкова яшчэ пра гэта замены пагутарам, калі яны адбудуцца, але пакуль што чарговы кутнік «Ураджайнай». Паглядзім, ці атрымаецца штосьці ў гэтай каманды. Няронскі на гэты раз падае, але Кудзін упэўнена мяч забірае і выносіць наперад. На каго ён выносіць? Уладзіслава Марозіка адзін, ён стаіць там наперадзе. І вось Марозік зараз сваё адзінаборства прайграе, але «Ураджайная» з мячом зараз. Так, зараз мяч у Макарова. Макаров, напэўна, здавалася, што будзе даваць далёка наперад, але ён так цераз кароткі пас пакрысе мяч прадвігае. І вось зараз Асмалоўскі з мячом. Вось Асмалоўскі ўжо закідвае далёка на Шышко, і гэта небяспечна было, крыху не капіла Шышко. Міма брамы мяч пайшоў. Так, бачым, мы рыхтуецца да выхаду на замену нумар 19 Павел Гераў. Павел Гераў, былы гулец футбольного клуба «Крумкачы». Памятаем мы гэтага хлопца яшчэ зусім такім маладым, зялёным, з доўгімі валасамі. Зараз бачу кароткую стрыжачку Паўла Герава. Гераў «Ураджайны» гуляе значна часцей, чым у «Крумкачах». У Герава, здаецца, ўсё нармалёва. Гераў з «Ураджайнай», напэўна, будзе гуляць у фінальнай частцы. Таму, толькі поспехаў Паўлу Гераву, але, канешне, «Крумкачы» з гэтым не пагадзяцца і паспрабуюць сённяшнюю гульню свайму былому гульцу сапсаваць. І таксама нумар 66 выходзіць, гэта Яўген Ястрэмскі, і мяняе ён нумара 22 Іллю Ануфрыева. Так, «Ураджайная» зараз будзе вводзіць мяч з ауту. «Ураджайная» вводзіць мяч, Вададохаў закідвае, але Арсень Кудзін з мячом. Так, і, дарэчы, я хачу заўважыць, што адбылася адваротная замена. Поле пакінуў Расціслаў Клімашэўскі. Напэўна, не ўвайшоў ён у рытм гульні, які задае «Ураджайная», ці, гэта нейкая трэнерская змена. І што мы зараз бачым? Мы бачым зараз Януша і Баючыся, неяк там не варушыўся нават асабліва, проста выставіў руку і забраў гэты мяч. І на фланзе зараз мы назіраем, як, выйшаўшы Даніла Гоцман, зрабіў фол над Кірылам Вададохавым. І будзем назіраць, што будзе далей, але зараз ёсць магчымасць у зноўку Крумкачоў перабудавацца на абарончую схему, каб не дазволіць «Ураджайнай» развіць свой поспех перспектыўны і захаваць добры для сябе лік. Тым не менш, мяч даходзіць да Александра Шашко, які, здаецца, добра яго аддае галавой на Неронскага, але суддзя пазначае, што было парушэнне правілаў з боку менавіта «Ураджайнай», і будзем Назіраюць, ці будуць нейкія санкцыі прыведзеныя да гульцоў. Здаецца, не. Падышоў ён проста запытацца ў Мікіты Кухціка, як у яго з нагой, і, пачуўшы, што ўсё добра, гульня працягнецца зусім хутка. Будзем гэтага чакаць так. Арсень Кудзін хуценька ўводзіць мяч у гульню. Аддае ён яго на Івана Радзіонова. Дарэчы, давайте адзначым, як Радзівонаў дужа нізка апынуўся зараз. Магчыма, гэта нейкія перабудовы адбыліся ўсё ж такі пазіцыйныя, нават з гульцамі, якія не сышлі з поля. Тым не менш, бачым зараз, як спрабуюць Крумкачы праз кароткі пас выйсці з-пад прэсінгу Ураджайнай. Ураджайная прэсінгуе добра, здаецца, пяцю-шасцю гульцамі адразу на двух-трох чалавек. І прэсінг гэты паспяховы. Таму што менавіта гаспадары поля зараз з мячом, будуць яны знаходзіць сваю яшчэ адну магчымасць. Але хуценька гэта Яўген Гардзейчык ліквідуе патэнцыйную небяспеку. Расціслаў Серы разам з Янушам. Януш. Ёсць адкрыты Міраслаў Тамковіч, Тамковіча мяч даходзіць. Тамковіч будзе скідваць у цэнтр штрафной пляцоўкі. І так, ідзе скід. Атрымлівае мяч Расціслаў Серы, Серы на Марозіка, але Махна. Хуценька спрабуецца тут контратака, але Александр Шышко трошачкі ўсё ж не даглядзеў і апынуўся ў становішчы па-за гульнёй. Дарэчы, Міраслаў, здаецца, мы амаль не бачылі афсайдаў у першым тайме і, напэўна, гэта першы ці другі афсайд увогуле ў гэтай гульні. Што ты думаеш на гэты конт? Ці сведчыць гэта для цябе пра нешта? Альбо гэта проста, такая звычайная асаблівасць гульні, якая ні пра што можа і не сведчыць? Ну, у так, я згодны, што не так шмат было афсайду у абедзвюх каманд, ну, у Крумкачоў усё проста, Крумкачы гуляюць. Замены. Так. Поле покинул номер 11 Ростислав. Так вось, Крумкачы гуляюць у такі кароткі пас, Крумкачы спрабуюць атакаваць цераз такія доўгія камбінацыйныя перадачы, і таму, канешне, Крумкачы не вельмі часта выкарыстоўваюць гэтыя доўгія закіды, Крумкачы не вельмі часта выкарыстоўваюць гэтая длинная перадача на форварда наперадзе, таму, няма афсайду ў Крумкачоў, таму што Крумкачы атакуюць па-іншаму, Крумкачы атакуюць так, што ў афсайд яны трапіць не можуць. Што датычыцца Ураджайнай, Ураджайнай, канешне, тактыка іншая. Ураджайная, вельмі так часта закідвае наперад мяч на Александра Шушко, але Ураджайная атакавала ўсё ж такі значна радзей, чым Крумкачы. Не так шмат Ураджайная мела момантаў падчас і першага тайма, і другога тайму. Вось, напрыклад, зараз чаргова замыкаў гэтую перадачу, біў па варотах Махнача, і мяч пасля сейву Махнача пайшоў у папярэчыну. Чарговы кутнік ад Крумкачоў чакаем, выратаваў Махнач сваю каманду, выратаваў ужо ад пятага гола у браму Ураджайнай. Рыхтуецца тым часам Ураджайнай яшчэ адна замена, чарговая ўжо, рыхтуецца на замену выйсці Даўран Кулышоў, гулец, які быў у Крумкачах на праглядзе мінулай зімой, шмат гуляў у таварыскіх гульнях, які меў сапраўды шанс, меў трапіць у Крумкачы ў мінулым сезоне, але ў выніку ў мінулым сезоне апынуўся ў футбольным клубе ФСК «Энергетык». У гэтым сезоне вось за Ураджайную гуляе, выйдзе на поле. А пакуль што чарговы кутнік ад Крумкачоў, ідзе навес, з якім спраўляецца Ураджайная. Вось з кутнікамі і у тым ліку выходзіць у гэтыя хуткія контратакі, як яны спрабавалі зараз, але, скончваецца ўсё нейкай мітуснёй на фланзе, пасля якой мяч застаецца ў Крумкачоў. І пазначае суддзя пра тое, што будзе адбывацца замена. Поле пакідае нумар 13 Кірыл Вададохаў, пра якога мы ўжо ўзгадвалі ў гэтай гульні. Быў ён заўважаны на полі, зрабіў ён дужа якасную працу для сваёй каманды, аддаў ён усяго сябе, за што мы яму дзякуем, дзякуем, дзякуем за гульню і будзем назіраць за Даўраном Кулышовым, які будзе выходзіць на поле. На поле выйшаў Даўран Кулышоў. Аб'явіў зноўку дыктар змены на полі. Спрабаваў тут адзін з гульцоў Крумкачоў прайсці бліжэй да брамы, але непрыступная сцяна абароны Ураджайнай вытрымала. І Ураджайна зноўку Закідваюць яны на Александра Шашко. Здаецца, што ў гэтым тайме шмат чаго аддаецца на менавіта плечы і ногі Александра. Здаецца, чакаюць крумкачы, што менавіта ён будзе стваральнікам магчымых небяспечных момантаў, што ён зараз і робіць. Аддае ён зараз мяч аднаму з гульцоў, але стрэл блакуецца. Даніла Гоцман, але спрабаваў ён, зрабіў ён трошкі незразумела для нас, тым не менш, мяч ужо ўраджайнай, момант адыграны, і трэба глядзець, назіраць далей. А далей мы бачым, што абарона зноўку спакойна праз ніз спрабуе выходзіць на бок крумкачоў. Бачым, як і чуем, як падказвае Константин Куімаў крумкачам, а менавіта Алексею Баранаву пра гульцоў. Ну, але вынікам гэтага робіць тое, што мяч все ж таки апынаецца ў крумкачоў, і нягледзячы на тое, што на газоне апынуўся адзін з гульцоў ураджайнай, гульня працягваецца, пазначае, што свабодны Даніла Гоцман, але мяч да яго не даходзіць. Тамковіч аддаваў ён на Марозіка, Марозіка даў на Януша, і у Януша, да жалю, не атрымалася Мяч будзе ўводзіцца ў гульню, але гэта потым, таму што зараз будзе адбывацца замена. Поле пакідае ў нас нумар чацвёрты Владислав Смоловскі. Замест яго выходзіць нумар 9 Денис Масейка. І Махнаш аддае мяч на бок Поле покинул Владислав Осмоловский, номер 4. На поле вышел номер 9 Денис Масейко. Так, і тут Даніла Гоцман першы на падборы, захоўваў ён мяч для Владислава Морозіка, але суддзя пазначыў, што было парушэнне правілаў. Дарэчы, пыталіся ў каментарах да трансляцыі, колькі заменаў дазволена рабіць у матчах другой лігі. Сем заменаў дазволена, і вось ураджайны якраз выйшаў Дзяніс Масейка. Гэта апошняя, седьмая замена ў матчы, сёмая замена для футбольного клуба «Ураджайная». Крумкачы, здаецца, яшчэ могуць рабіць замены. Магчыма, гэтай магчымасцю яшчэ скарыстаюцца. Можа, дадуць пагуляць каму-небудзь з рэзервовых гульцоў. Ну а пакуль што з мячом крумкачы. Пыталіся яшчэ ў каментарах, дарэчы, у трансляцыі пра фінансавы стан ураджайнай, наколькі фінансавы стан крумкачоў дазволіць ім удзельнічаць у першай ліге. Тым часам чарговую жоўтую картку атрымлівае футбольны клуб «Ураджайная». Атрымаў, калі я не памыляюся, нумар 77 Сцяпан Няронскі, капітан каманды. Дык вось, пыталіся пра фінансавы стан крумкачоў, наколькі ён дазволіць удзельнічаць у першай лізе. Ну, давайте пачакаем уж ўсё ж такі вынікаў сезону, ці выйдуць крумкачы па спартовым прынцыпе ў першую лігу, а тады вось ужо паглядзім, як быццам бы ёсць сігналы аб тым, што ёсць добрыя шансы ў крумкачоў знайсці грошы на удзел у першай ліге, калі такую магчымасць крумкачы заваююць менавіта дзякуючы поспехам у другой лізе. І зараз у мяча стаяць Даніла Гоцман, стаіць Яўген Гардзейчык. Гоцман аддае на Баранова, Баранаў на фланзе, Баранаў прастрэльвае, і мяч, здаецца, сышоў. Так, арбітр. Ну, вось крумкачам яшчэ, канешне, голас кутніка сёння не хапае, бо вельмі шмат было кутнікаў крумкачоў, шмат кутнікаў падаваў Ягор Антанович, які добра падае кутнікі, які ўмее гэта рабіць, але зараз вось чакаем, напэўна, Януш Ладуцька пойдзе падаваць кутнік, ужо капітан каманды, не вельмі часта ён гэта робіць, ён больш любіць так забіваць галавой, якраз падчас стандартаў, але, ну, вось у крумкачоў нейкая такая крыху атрымоўваецца сітуацыя, што капітан каманды на сваіх правах пайшоў кутнік гэты падаваць. Януш Ладуцька нядрэнна падае на Баранова, Баранаў б'е галавой. Можа рабіць усё, і вось паспрабаваў і кутнік падаць. Атрымалася нядрэнна, але, на жаль, для крумкачоў без забітага гола працягваецца гульня. І зараз Ураджайная з мячом. Ураджайна, здаецца, штось зрабіць. Крыху каманды перайшлі ўжо да такога рэжыму, якім проста скончваюць гэты матч. Крумкачы жадаюць, напэўна, ўжо пайсці святкаваць перамогу. Ураджайная рыхтавацца да наступнай гульні. Ураджайную, зноў-такі, мы ўжо казалі, чакае барацьба за другое месца, вельмі напружаная. Усё Ураджайна яшчэ наперадзе, іх важны матч яшчэ будуць. Так, ну і пакуль ёсць паўза ў гульні, мы хочам нагадаць вам пра тое, што Крумкачы можна падтрымаць не толькі словамі, але і дзеяннямі. Як гэта можна зрабіць, запытаецеся вы ў мяне. А гэта можна зрабіць па спасылцы ў апісанні да трансляцыі на канале Крумкачоў. Ёсць спасылка на Donation Alerts, калі вы хочаце, каб нарэшце якасць трансляцыі павышалася і мы былі удзячныя вам дужа, ну, мы вам так удзячныя, то можете падтрымаць нас грашыма праз Donation Alerts у спасылцы пад трансляцыяй на канале Крумкачоў. Тым часам Уладзіслаў Марозік, спрабаваў ён ісці ў дрыблінг супраць адразу натоўпу, здаецца, гульцоў і пляцоўцы, але, ну, яны сваю справу зрабілі якасна, не даўшы Марозіку праціснуць мяч далей. Хуценька уводзіць Масейка мяч у гульню, на Кулышова аддае, Кулышоў на Неронскага, Неронскі аддае на сваіх абаронцаў. Ну і хлопцы хуценька закідваюць, зноўку шукаюць, спрабуюць знайсці Александр Шашко. Не атрымліваецца гэта у іх, і тут ужо Януш разам з гульцамі, якія выйшлі у другім тайме, а менавіта з Уладзіславам Марозікам і Расціславам Серым, спрабавалі яны трошачкі папрэсінгаваць. І тут Міраслаў Тамковіч падключыўся і добра адабраў мяч, закідвае ён на Марозіка, Марозік прымае. Здаецца, скідваў ён на удар Расціславу Сераваму, але, напэўна, Сцяпан Макараў выбіваў мяч. І зноўку ён, і зноўку гэта ўжо дакладна быў Макараў, які добра выбіў мяч. І тут Алексей Баранаў б'е, Махноч! Які малайчынка! Нягледзячы на тое, што лік ўжо 1-4, ўсё ж такі да брамніка, здаецца, пытанняў няма. Алексей Махнач робіць сваю справу якасна і добра, і апынулася парушэнне правілаў, і пайшоў удар па браме пасля посвісту, але суддзя не мог папярэдзіць б'ючага жоўтай карткай, але не зрабіў гэта, дараваўшы яму. Тым не менш, Ураджайная прэтэнзіі не выказвала, а хуценька ўжо пераходзіла бліжэй да брамы Арсеня Кудзіна, але да жалю, не ўдала для іх. Іван Радзівонаў. І вось мы бачым, помнім мы, дзе Іван Радзівонаў гуляў у першым тайме, як высока ён падымаўся і дзе зараз ён. Як нізка ён ўсё ж такі ўжо прыйшоў да сваёй больш звыклай, здаецца, пазіцыі абаронцы альбо апорнага паўабаронцы. Тым не менш, і Міраслаў Тамковіч перахапляе гэты мяч, трошкі ўжо, здаецца, страчае канцэнтрацыю Ураджайная, тым не менш, гол пакуль не прапушчаны, таму і Трубячкоў Кірыл спрабаваў дагнаць Давуда Рыбгаджыева, але абодва гульцы маладыя, абодва энергічныя, абодва хуткія, і у гэтай дуэлі ўжо ён пераможцам не выйшаў. Расціслаў Серы, апусціўся ён ніжэй нават за атакуючых паўабаронцаў, зачапляючыся за мяч і даючы магчымасць развіццю атакі. Не атрымалася хутка перайсці ў атаку ўжо у Крумкачоў, таму што павярнулася Ураджайная ўсім сваім складам, і бачым, як нізка апускаецца каманда, каб толькі не даць Крумкачам ніякага праходу. Але тым не менш, штосьці мне падказвае пра тое, што будуць яшчэ небяспечныя моманты, а можа, нават і галы. Як мінімум адзін гол мы яшчэ дакладна пабачым. Я думаю, так. Што думаеш ты, Міраслаў? Мне ўсё ж здаецца, што калі мы пабачым галы, гэта будзе так хутчэй выпадковасць, бо, ну, сістэмна нічога добрага не адбываецца ўжо для Ураджайнай на полі. Крумкачы, напэўна, ўжо не жадаюць забіваць, Ураджайна ўжо не можа. Вось зараз Крумкачы робяць чарговую замену, і зараз сыходзіць з поля нумар 6 Давуд Арыгваджыеў. На поле з'явіўся нумар 24 Канстанцін Цвяткоў, і паназіраем, як Канстанцін Цвяткоў канец гэтага матчу правядзе. Дык вось, у Крумкачоў, ну, Крумкачы, напэўна, маглі б забіць яшчэ па такой гульні альбо паспрабаваць забіць, стварыць небяспечныя моманты. Вось, напрыклад, як зараз, і вось крыху зусім гэтую гульню. Мне хацелася б крыху яшчэ паразмаўляць пра навіны ў складзе Крумкачоў. Пасля мінулага матчу з Мінскім Морам даведаліся заўзятары Крумкачоў, што сышоў з каманды Эбука Неджы, і, канешне, хацелася б сказаць вялікі дзякуй. Вось зараз ужо буду казаць усё ж як заўзятар Эбукі, вельмі такая ўпэўненая, сапраўдна такі давай у абароне, які ўсё вычышчаў, і, канешне, вельмі шмат ён даў повадаў для таго, каб аб ім сказаць добрае слово, пайшоў на павышэнне ў чэмпіянат Таджикістану. Жадаем яму там толькі вялікіх поспехаў, магчыма, вернецца ў Крумкачы ўжо пад першую лігу. Так, і пакуль далёка не дайшлі ад тэмы Эбукі Неджы, мы паведамляем вам, што заўтра ўжо на канале «На мяжы», тэлеграм-канале «На мяжы», які вядзе адзін з нашых добрых-добрых сяброў Мікіта Філістовіч, выходзіць інтэрв'ю з Эбукам Неджы, таму раю ўсім зайсці, падпісацца і абавязкова прачытаць. Таксама выказаць словы падтрымкі і Эбуку, і Мікіту, які робіць добрую справу для развіцця беларускага футболу. Ну, але ж гэта ўсё справы каля футбольнай, таму што зараз мы назіраем за тым, як Міраслаў Тамковіч скідвае на Уладзіслава Марозіка. І, здаецца, быў жа ён першы на мячы, але добра самааддана згуляў зараз абаронца Ураджайнай, выбіўшы мяч і ліквідаваўшы зноўку ж пагрозу ўжо ад Крумкачоў. Так, Тамковіч. Трыбуны ўсё больш нагнетаюць, нагнетаюць. І што з боку Ураджайнай, што з боку Крумкачоў. Усе 90 хвілін, здаецца, людзі на нагах, усе 90 хвілін яны падтрымліваюць гучна, бесперапынна свае каманды, гонячы іх наперад, нават не гледзячы на лік, што пераможны для адных, што ўжо, даволі вялікі для іншых. І тут апынулася яшчэ одно парушэнне правілаў. Вядома, што ненаўмысна рабіў гэта Расціслаў Серы, але, тым не менш, Даўран Кулышоў апынуўся на полі. Тым не менш, з ім усё добра, і гульня працягнецца. Так, бачу каментар у чаце пра тое, што патрабуюць Паўла Варэніка на полі, гульца Крумкачоў і выхаванца футбольнага клуба «Ураджайная». Сябры, калі вы персанальна заўзееце за Паўла Варэніка, Паўла Варэніка ў заяўцы сёння няма, на жаль, таму яго не чакаем, магчыма, чакаем у наступнай гульні. Так, ці вось зараз паглядзеў, не, ёсць Павел Варэнік у заяўцы, прашу прабачэння, таму ладно, усе шансы у Паўла Варэніка з'явіцца сёння ёсць, таму, выбачайце, буду разам з вамі тады чакаць сёння Паўла Варэніка, магчыма, сёння ён выйдзе, яшчэ заб'е што-небудзь. Што, напэўна, можам яшчэ раз вярнуцца да тэмы Эбукі Неджы, бо нічога на полі не адбываецца. Вось такі трансфер добры, выдатны у клуб вышэйшай лігі чэмпіянату Таджикістана, магчыма, не самы элітны чэмпіянат, але, вось гэты трансфер паказвае, што нават з другой лігі Беларусі можна з'ехаць за мяжу, з'ехаць у элітны дывізіён якой-небудзь краіны і там ужо далей будаваць кар'еру, ўжо прафесійна трэніравацца, гуляць на прафесійным узроўні. Таму, канешне, гэты прыклад, гэта добры прыклад для ўсіх футбалістаў, хто сёння на полі, хто ведае, можа, хто-небудзь з тых, хто гуляе сёння за Крумкачы альбо Ураджайную, захоча з'ехаць у Таджикістан. Вось, напрыклад, Александр Шашко, які зараз добра стрэліў па варотах Арсеня Кудзіна, меў шансы забіць другі гол, але крыху міма мяч пайшоў. Напэўна, можна яшчэ пагутарыць напрыканцы матчы пра лепшых гульцоў у складзе абедзвюх каманд. Ураджайнай, мне здаецца, ўсё ж лепшым быў Александр Шашко, вельмі актыўны ён сёння быў. Бачна, што уся гульня ў атацы будуецца менавіта вакол Александра Шашко. На Александра Шашко ідуць усе закіды, усе навесы, усе перадачы. Шашко сам зарабіў пенальці, сам рэалізаваў. Напэўна, большую частку тых момантаў Ураджайнай, якая яна мела, стварыў менавіта Александр Шишко. Ну, канешне, бачна, наколькі якасны гэты нападнік, наколькі Александр Шишко ўсё ж такі для сваёй каманды важны, патрэбны. Бачна, чаму Александр Шишко забівае так шмат галоў. І, канешне, Шишко вось для мяне MVP ў складзе Ураджайнай. Працягнем на гэтую тэму пасля атакі Крумкачоў, якая нічым не заканчваецца. Дык вось, а ў складзе Крумкачоў, мне здаецца, ужо звыкла для нас Алексей Баранаў усё ж стаў MVP гэтага матчу, ну, на мой погляд. Алексей Баранаў выдатны чарговы матч правёў. Алексей Баранаў забіў вельмі такі патрэбны штрафны удар. Алексей Баранаў забіў усё ў цэнтры поля. Алексей Баранаў вёў гульню і, ну, просто умница Алексей Баранаў, што пра яго казаць. Алексей Баранаў гэта той гулец, які вось на гэтым узроўні мінскага дывізіёну робіць розніцу. Канешне, хацелася б пажадаць Алексею Баранаву, каб ён рос, прагрэсаваў і ішоў у першую лігу, магчыма, з Крумкачамі альбо без. І зараз так назіраем за тым, што адбываецца на полі. Ляжыць на газоне гулец Ураджайнай. Пакуль у нас ёсць час, Іван, на твой погляд, хто лепшыя гульцы сёння ў складах абедзвюх каманд, у Ураджайнай, у Крумкачах? Можа, можаш адзначыць каго-небудзь? Так, ну, вядома, калі пачынаем з гаспадароў, то хачу адзначыць аўтара адзінага забітага мяча, які, здаецца, сам зарабіў пенальці, сам рэалізаваў. Это Александр Шишко. Але ж разам з ім можна пазначыць і капітана каманды Сцяпана Няронскага, які таксама дужа добра адпрацаваў. Все ж таки робіць лік ён 2-4. Александр Шашко, толькі мы яго пахвалілі, і ён пацвердзіў тыя добрыя словы, якія мы яму накіравалі. Малайчынка, робіць ён лік. Все ж таки 2-4, але будзе гульня працягвацца далей, і здаецца, што застаецца гуляць камандам усяго ж такі 2 хвіліны, пра што паведамляе бакавы суддзя, дужа незадаволены адзін з прадстаўнікоў клубу Ураджайна. Незадаволены ён, здаецца яму, што ўсяго-такі 2 хвіліны, яму падаецца, што гэта мала, але, ну, эмоцыі мы разумеем, і дужа непрыемна прымаць паразы. Тым не менш, павернемся мы ўсё ж такі да яркіх гульцоў. В Ураджайнай я хачу адзначыць Александра Шашко і Сцяпана Неронскага, а таксама Трубячкова Кірыла за яго другі тайм, які ён адпрацаваў дужа якасна, на мою думку. Ну, а што датычна Крумкачоў, я ўсё ж такі выберу Алексея Баранова. Капитан команды номер 77 Степан Неронский. Да, сейчас 24. І вот нават адзін з дыктараў пазначае, што Неронскі сёння прызначаны найлепшым гульцом у складзе Ураджайнай. Але павернемся да Крумкачоў. Алексей Баранаў і Коскіна Міката, і таксама давайте ўжо адзначым і Варанковіча, які, ну, гол, які ён стварыў для Коскіна Мікаты, ну, ён малайчынка, ён дабароўся, дацягнуў гэты мяч і аддаў. Таму, на мою думку, лідары такія. Што думаеш ты, Міраслаў? Так, ну, я выказваў ужо сваё меркаванне. Для мяне вось Шышко Ураджайны, Баранаў Крумкачоў. Гаспадары прызначылі Няронскага лепшым гульцом у сваім складзе. Ну і добра. Канешне, было цікава, як Ілля Рахманаў быў вельмі незадаволены тым, што ўсяго 2 хвіліны дадалі да другога тайму. Я разумею гэтыя эмоцыі, але, ну, было 90 хвілін матчу, каб забіць гэтыя галы. Зараз ўжо парачку хвілін на гэтыя два галы, зразумела, нічога не зменяць у гульні. Было пытанне ў каментарах яшчэ адно пра Эбуку Неджы. Просто такі цікавы момант. Пыталіся, Эбука Неджы сышоў вольным агентам, ці гэта быў трансфер менавіта за грошы. Сябры, ну, каб прадаць гульца, трэба падпісаць гульца, падпісаць з ім контракт, плаціць яму зарплату. У Крумкачах, як гэта амаль у ўсіх клубах, Добавлено минимум 2 минуты. Так, чамусьці толькі зараз зрабілі аб'яву пра дададзены час да матчу. Дык вось, Каб гульца прадаць, трэба мець з ім кантракт, трэба гульца падпісаць, трэба плаціць яму зарплату. Крумкачы зараз каманда такая, ну, калі мы кажам фармалёва, ўсё ж таки аматарская, бо Крумкачы зарплату не атрымліваюць, гульцы гуляюць, ну, просто хтосьці таму, што яму падабаецца гуляць у футбол, хтосьці таму, што жадае зрабіць крок наперад у сваёй кар'еры. І вось Эбук Энеджы якраз паўгады пагуляў бескаштоўна за Крумкачы, зрабіў гэты крок наперад, у Таджикістане будзе гуляць ужо за грошы. Напэўна, вось тэму за Эбук Энеджы скончылі. Не ведаю, калі наступны раз Эбук Энеджы з'явіцца на нашых трансляцыях, калі я буду каментаваць наступную гульню, можа, у наступнай гульні, хто ведае. Ну ладно, гэтыя жарты. Ураджайна ўжо, напэўна, скончвае матч. Макараў увесь матч, усе 90 хвілін адпрацаваў, гуляючы трэнер Ураджайнай, не дапамог камандзе. Вось чарговы такі ідзе закід на Шышко. Шышко наперадзе, Шышко зрабіў усё для сваёй каманды, каб дапамагчы. Шышко забіў свае галы, але не дапамог. 4-2, фіксуем канчатковы лік у сённяшнім матчы. Перамагаюць Крумкачы. Адрыў Крумкачоў ад Ураджайнай 9 балаў па выніках гэтай гульні. І калі Крумкачы перамагаюць у наступным туры менскага дывізіёну Туркспор у домашнім матчы, то Крумкачы упершыню ў гісторыі становяцца чэмпіёнамі менскага дывізіёну другой лігі. Віншуем заўзятарам Крумкачоў, ну а заўзятарам Ураджайнай падтрымка у вашага клуба ўсё толькі наперадзе. Дзякуем вам за прагляд гэтай трансляцыі. Дзякуем, што былі з намі. Віншуем каманду Крумкачоў, віншуем каманду Ураджайнай з той яскравай і цікавай гульнёй, за якой дуже-дуже прыемна было назіраць. З вами былі я, Братніцкі Іван, і мой калега Міраслаў Колас. Яшчэ пачуемся.